Кніга Уладзіміра Ліпскага прадназначана ўсім, маладым і дарослым, хто вучыцца жыць і хто вучыць. Што гэта? Аповесць, нізка навел, ці, як вызначыў сам аўтар, малітва. І першае, і другое, і трэцяе. А найбольш праўда тое, што кніга «Мама» – гэта споведь душы, якую любілі і любяць, шанавалі і шануюць, якая жыла і жыве жыццём поўным клопатам, радасці і драматызму. Любоўю да самага дарагога чалавека прапітаны кожны радок. Чытаем і адчуваем разам з аўтарам усе яго пачуцці і хваляванні, шчырую любоў, замілаванне, гонар і павагу, а часам боль, трывогу і невыносны смутак. І напатам гучаць яго словы. Давайте, людзі, ачысцімся перад мамамі, папросім выбачэння ў тых, каму якую крыўду ўчынілі. Адначасна і самі даруем усім, хто нас у нечым скрыўдзіў. Помніце, слаўце, людзі, сваіх мамаў.